Скарочаная праграма чарговага гульнявога тыдня ў Беларусі абумоўлена пераносам матча Мінск-Нёман на больш позні тэрмін. Аднак гэта не адбіваецца на напружанасць іншых змаганняў выходных. АБФ ФТБ з лёгкасцю абірае 3 сустрэчы, на якія варта звярнуць больш пільную ўвагу, каб атрымаць максімальную асалоду ад беларускага футбола. У якасці гаспадара поля студэнты дэбютуюць у сезоне на натуральным покрыве. Раней каманда прымала канкурэнтаў на штучных палетках вуліцы Сямашка. Зараз жа неабходнасць змагацца з антаганістамі на траве вымусіла Арцар змяніць месца дыслакацыі. Ад родных ніў ад роднай хаты каманда Бяляўскага адрывалася недалёка. Біцца з чэмпіёнам краіны калектыву давядзецца маладзечна. На гэты матч Арцар, што мае ў актыве 2 перамогі запар, вырушыць без дыскваліфікаванага Мусаханяна. Што цікава, студэнты ў сезоне ўжо тройчы сканчвалі баталію меншасці, але кожны раз пакідалі тыя змаганні за сабой. Можа, і з берасцем кагосьці варта раней часу скіраваць у распранальню, каб працягнуць пераможную серыю. З іншага боку, калі чэмпіён працягне бязлітасна скараць візаві, як у апошніх 2 турах, стрымаць яго будзе амаль немагчыма. Тым больш, што распраўляе плечы форвард беларускай зборнай Дзяніс Лапцеў. У 2 пераможных сустрэчах траўня на яго рахунку 3 выніковыя балы. Да таго ж Берасце гатовая адкаркаваць 4-ю сотню перамог у эліце. 300-я вікторыя была аформлена тыдзень таму над мінскімі аднаклубнікамі. Зараз на чарзе яшчэ адна сталічная каманда. Сустрэча лідараў першынства ў выпадку перамогі аднаго з бакоў дасі айчыннай эліце аднаасобнага лідара. Большая верагоднасць паспяхова скончыць вечар у гаспадароў. Так склалася, што на топ-узроўні Батэ выключна перамагае цукровых на родным полі. Слуцк прадпрымаў ажно 8 захадаў змяніць сітуацыю, але заўсёды саступаў і адзначыўся толькі 3 трапнымі стрэламі. Прычым за апошнія 4 гады госці толькі аднойчы святкавалі паспяховую вылазку да брамы жоўта-сініх. У 2018-м гол Яўгена Шыкаўкі суцешыў Слуцк пры паразе 1-3. Сёння ў цукровых галеадораў значна больш. Інакш з 15 мячамі клуб не быў бы другім па выніковасці ў краіне. Аднак і тут Батэ з 16 трапнымі стрэламі мае перавагу. Адзначым, што 2 апошнія туры за віцэ-чэмпіёнаў голам ды пасам мінімум вызначаецца Ігор Стасевіч. Лепшы футбаліст Беларусі 2019 у мінулым туры дапамог паплечнікам скарыць Смалявіча ў сваім 600-м двубоі на прафесійным узроўні. І зараз, напэўна, плануе працягнуць выніковую серыю. Як, дарэчы, Неманья Міліч, які тыдзень таму здзейсніў першы дубль на беларускіх землях, прычым, калі выйшаў на замену. Дадамо, што Слуцк у гасцях у 2020-м выключна перамагае, аднак заўсёды дазваляе суперніку забіць. Батэ ж народнай зямлі яшчэ не саступаў і пры гэтым дазволіў апанентам адзначыцца толькі раз. На стадыёне «Дынама» мы можам стаць сведкамі гістарычнай падзеі. Калі Іслач адзначыцца, то гэта будзе першы гол ваўкоў у браму белаблакітных на чужым полі. Сімвалічна, канешне, калі аўтарам мяча стане Мікалай Януш. То будзе 100-й гол ветэрана ў айчыннай эліце. Праўда, дома супраць Іслача мінчукі заўсёды абараняюцца выбітна. Інакш бы не мелі 3 перамог і ўсяго адной нічыі ў 4 афіцыйных сустрэчах. Цікава, што пры гэтым поспехі «Дынама» заўсёды мелі працоўны характар. Больш чым 1-0 на роднай глебе шматразовыя чэмпіёны краіны вікторыі не ведалі. Хутчэй за ўсё, з Іслаччу будзе складана і ў нядзелю, хаця б таму, што ў 4 апошніх турах Іслач тройчы перамагала. Ды Мамо Янсане вярнуўся ў галявы рытм і зараз падзяляе 3-й радок у спрэдцы бамбардзіру. Вось толькі адна праблема ментальнага складу не дае рады ў падтрымцы ваўкоў. Сёлета Іслач двойчы гуляла ў гасцях, абодва разы саступіла і атрымала ў пасіў ажно 7 мячоў. Пагаршае сітуацыю траўма Паўла Рыбака. Вопытны абаронца не дапаможа паплечнікам там, дзе вельмі трэба захаваць браму ў недатыкальнасці, калі разлічваеш на пазітыўны зыход.